Армения выбрала Тихановскую. Яким будзе адказ Лукашэнкі? Новыя палітвязні на волі, а над Беларусю дроны ці не штодня, прызнаюць вайскоўцы. Я Олег Залевскі, вітаю спадарства на Белсаце. Найважнейшыя падзеі і самыя цікавыя падзеі гэтага панядзелка. Вітаю яшчэ раз. Ну і, калі вам бяспечна, прапаную паставіць лайк гэтаму відэа. Беларусь на еўрапейскай палітычнай мапе, але без Лукашэнкі. У Еўраване стартаваў саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці, дзе нашу краіну рэпрэзентуе Святлана Тихановская. Чаму гэта важны сігнал для Беларусі і як змяняецца стаўленне да афіцыйнага Менску? Падрабязнасці ў матэрыяле Руслана Ігнатовіча. Гаспадаром саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці выступае прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян. Сярод высокіх гасцей прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер, прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі і шмат хто яшчэ. Упершыню ў працы саміту бярэ ўдзел прэм'ер-міністр Канады Марк Карні. Беларусь на саміце рэпрэзентуе кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Тихановская. Гэта ейны 5-й удзел у захадах ЕПС, аднак першы беспасярэдні візіт у Армению. Это очень радует. Это содержит в себе очень большой символизм и для Армении, и для Беларуси, и для армянской нации, и для белорусской нации, которые являются изначально дружественными европейскими нациями. И это очень важно зафиксировать. Независимо от того, что об этом будет думать преступник в Кремле или вот это колхозное отребье в Минске, которое является гауляйтером Беларуси. Візіт Тихановскай у Ереван суправаджаецца падвышанымі захадамі бяспекі. Як адзначае прэсавая служба палітыка, раней пра паездку не паведамлялася менавіта з прычынаў бяспекі. Гэта было, безумоўна, рашэнне армянскага боку запрасіць. І вось яны вырашыліся запрасіць Тихановскую. Адначасова гэтым афіцыйны Ереван паказвае, што ён у пытанні Беларусі ідзе ўжо абсалютна ў рэчышча агульных еўрапейскіх правілаў. Вызнае Тихановскую як, скажем, лідар по дэмакратычнай Беларусі і не прызнае легітымнасць Лукашэнкі. Перад пачаткам саміту Святлана Тихановская акрэсліла галоўныя мэты візіту. Это хорошая возможность заявить про Беларусь, еще раз подчеркнуть, что Беларусь это не Россия, что Лукашенко это не Беларусь, что белорусы заслуживают европейского будущего, что Украина должна победить в этой войне, и все должны приложить максимум усилий, чтобы Украина вышла победителем, потому что это повлияет не только на саму Украину, но также на судьбы Беларуси, Молдовы и той же Армении. Старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, выступаючы ў Ереване, падкрэсліла, Еўропа – гэта адна вялікая сям'я і анансавала абмеркаванне пытанняў энергетычнай незалежнасці, абароны і стварэння надзейных транспартавых ланцужкоў, дзе Арменія можа адыграць важную ролю. Для беларускай дэлегацыі асноўны фокус застаецца на сітуацыі ў краіне і міжнародным ціску на рэжым. Акрамя саміту ЕПС, Тихановская возьме удзел у канферэнцыі «Ереванскі дыялог», зарганізаванай армянскім МЗС. Особенно я буду говорить про вызваленне палітвязняў. Это наш галоўны прыярытэт. І пра наступныя крокі, як узмацніць незалежнасць Беларусі і дамагчыся адказнасці за злачынства рэжыму. Наша задача трымаць Беларусь у цэнтры міжнароднай увагі. І менавіта таму я сёння тут. На полях саміту Тихановская ўжо правяла дзясятак кароткіх размоваў, сустрэлася з прэзідэнтамі Францыі і Румыніі, прэм'ерамі Польшчы, Чэхіі і Албаніі, кіраўнікамі шэрагу структураў Еўразвязу, з генеральным сакратаром НАТО Маркам Руте, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, абмеркавала неабходнасць залучэння дэмакратычнай Беларусі ў агульнаеўрапейскую сістэму бяспекі. З міністрам замежных справаў Украіны Андрэем Сыбігам Святлана Тихановская ўзняла пытанне вайсковай актыўнасці рэжыму Лукашэнкі на украінскай мяжы. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
Яшчэ адзін палітычны вязень выйшаў на волю. Мікіта Емельянаў быў вызвалены 2 траўня. Пра гэта паведамляюць праваабаронцы. Абставіны пакуль невядомыя. Агулам у зняволенні Мікіта правёў амаль 2400 дзён. З іх больш за 640 сотняў у ШИЗА. У 2019-м актывісты затрымалі пасля таго, як ён кінуў кактэйль Молатава ў будынак СІЗА на Валадарцы ў Менску. Емельянава засудзілі адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў да 7 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму, скарочаных пасля апеляцыі да 4 гадоў. За кратамі Мікіта неаднойчы абвяшчаў галадаванні. Яго двойчы судзілі за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі і працягвалі тэрмін утрымання. У зняволенні ў актывіста, пазбаўленага медычных бандэроляў, рэзка пагоршала здароўе, ён моцна сапсаваў зрок. І Вольга Чукарова таксама на волі. Як стала вядома пра вызваленне палізняволенай Вольгі Чукаравай, якое адбылося яшчэ 29 сакавіка. Што праўда, невядома, ці гэта было памілаванне. За кратамі Чукарава асуджаная была да 4 гадоў пазбаўлення волі. Паводле палітычных абвінавачанняў яна перанесла інсульт і амаль аслепла. Да іншых тэмаў, дроны ў небе над Беларусю амаль штодня. І гэта прызнаюць вайскоўцы. Пры гэтым паходжанне БПЛА ўлады не раскрываюць, хаця частку даводзіцца збіваць. Што адбываецца ў беларускім небе, разбіраўся Ян Федарович. Беларускія вайскова-паветраныя сілы практычна штодня фіксуюць залёты аб'ектаў парушальнікаў у паветраную прастору нашай краіны. Гэткая заява прагучала ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ. Мы имеем выступы как на территории Украины, так и на территории Российской Федерации, на юге, на востоке. Поэтому те маршруты, которые пролегают мимо наших границ, бывают беспилотные летательные аппараты, отклоняются и нарушают воздушное пространство. Пры гэтым, як запэўнівае Лук'яновіч, беларускае войска кантралюе сітуацыю ў небе і ў выпадку неабходнасці знішчае аб'екты, якія пагражаюць крытычна важным цэлям. Чые менавіта БПЛА залятаюць у Беларусь, вайскоўцы не ўдакладняюць. Ужо неаднаразова фіксаваліся выпадкі збіцця расійскіх дронаў сіламі супрацьпаветранай абароны Беларусі. Першы такі выпадак быў 5 верасня 2024 года ў раёне Гомля. Другі зафіксаваны ў ліпені 2025-го. Тады беларускі міг знішчыў дрон тыпу Гербера. Таму можна казаць пра тое, што менавіта расійскія беспілотнікі перыядычна парушаюць паветраную прастору Беларусі. Тым часам з Беларусі ва Ўкраіну 2 траўня заляцеў паветраны шар, які ўкраінская дзяржаўная памежная служба назвала, цытата, прыладаю з рэтранслятарам для ўзмацнення сігналу для паветраных сродкаў паражэння, якія Расія выкарыстоўвае супраць Украіны падчас абстрэлаў. Назіралася даволі спецыфічная актыўнасць на ўчастках мяжы Украіны і Беларусі з боку Беларусі. Уважліва ўсё фіксуем, усё кантралюем. Калі будзе неабходна, мы будзем рэагаваць. Украіна гатовая абараняць сваіх людзей і свой суверэнітэт. І гэта не першы такі выпадак. 7 сакавіка выданне «Флагшток» паведамляла пра верагодны пуск з тэрыторыі Беларусі паветраных шароў на тэрыторыю Украіны для ўзмацнення атак РФ. Я думаю, что это провокация с согласованием, безусловно, и белорусской стороны. Это все как раз попытки отвлекать внимание на север, даже вынудить Украину передислоцировать к северным границам больше личного состава, больше подразделений, которые, конечно же, сейчас нужны по совершенно другим направлениям. 2 тыдні таму Зеленскі казаў, што ў Беларусі наладжваюцца дарогі да тэрыторыі Украіны і рыхтуюцца артылерыйскія пазіцыі. Пры гэтым перасоўвання тэхнікі або войскаў з Беларусі ці з Расіі на паўночных межах Украіны пакуль не фіксуюць. Ян Федарович, Белсад. Порах з Польшчы праз Беларусь у Расею. Губазік заявіў пра затрыманне буйной партыі выбухоўкі ў Берасцейскай вобласці. Паводле сілавікоў гаворка пра 32 кілаграмы пораху і маршрут праз некалькі межаў. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по противодействию экстремизму и терроризму при содействии Брестской таможни установлены 35-летний брестчанин и 37-летний житель Малорицкого района, причастные к незаконному перемещению через таможенную границу ЕАЭС взрывчатых веществ и их обороту на территории Республики Беларусь.
Паводле сілавікоў, зламыснікі прывезлі небяспечны груз з Польшчы і захоўвалі яго на складзе ў Берасці. Фуру са схаваным у ёй порахам затрымалі ўжо на трасе М1 у кірунку Расіі пры сілавым патрыманні спецназу ўнутраных войскаў і ДАІ. Паводле распачатай крымінальнай справы мужчынам пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. У Беларусі становіцца больш дзяцей-сіротаў. Паводле звестак Белстату, за 5 гадоў іхная колькасць вырасла прыкладна на чвэрць. Што стаіць за гэтай тэндэнцыяй, разбіралася Марыя Сысой. Яскравы адмоўны сацыяльны тренд апошніх гадоў. Усё болей дзяцей атрымлівае статус сіраты. Калі ў 2020-м без апекі бацькоў засталіся каля 2100 непаўнагадовых, то ў 2025-м ужо каля 2700, ці на 25% болей. З аднаго боку, чыноўнікі Мінэдукацыі хваляцца, колькасць сіротаў скарачаецца. Напрыклад, у 2011-м выявілі 4000. З другога боку, за гэты ж перыяд упала нараджальнасць прыкладна ўдвая. Насамрэч, гэта небяспечныя лічбы, таму што яны кажуць толькі аб спробе дзяржавы кантраляваць радзіны заместа таго, каб дапамагаць людзям. Што атрымліваецца? Дзіцёнка забіраюць з сям'і. Першае пытанне, што зрабіла дзяржава, што зрабілі органы падтрымкі дзеля таго, каб падтрымаць тую сям'ю. З колькасцю дзяцей, якіх прызнаюць сіротамі, карэлюе іншая трывожная тэндэнцыя. За апошнія гады таксама на чвэрць вырасла колькасць асобаў, якіх пазбавілі бацькоўскіх правоў. Каля 2500 чалавек 5 гадоў таму і болей за 3000 летась. Інстытут сям'і насамрэч гэта адлюстраванне таго, што атрымліваецца ў дзяржаве. Тое, што атрымлівалася праз зноў такі інстытуты пабудаваныя на страхе, калі аднаго людзі баяцца, калі людзі баяцца аказваць дапамогу і калі людзі баяцца пытацца запытваць гэтую дапамогу. Не ўсе лічбы такія негатыўныя. Напрыклад, у 2024-м у інтэрнатных установах жылі на 15% меней дзяцей, чымся ў 2020-м. Але пра колькасць дзяцей у дзіцячых дамах, спецінтэрнатах і прытулках хоць статыстыку і публікуюць, але не расказваюць на прэс-канферэнцыях. Рэдка калі можна пачуць, і колькі ў нас увогуле дзяцей-сіротаў. Цяпер каля 16 000. Перавагу аддаюць інфармацыі пра сямейныя формы уладкавання. Так выхоўваюць каля 80% дзяцей-сіротаў. Почти в 6 000 опекунских семей воспитывается около 8 000 детей. В 1226 приемных семьях на воспитании находятся почти 2400 детей. И в 285 детских домах семейного типа на воспитании также находится более 2000 детей. Пры гэтым амаль заблакаваная магчымасць усынаўлення замежнікамі. Калі да 2005 года нашых дзяцей прымалі ў 2 десятках краінаў, то потым толькі ў Італіі. Летась журналісты бюро паведамлялі пра 200 дзяцей, працэс усынаўлення якіх прыпыніўся пасля 2020-го. Шмат хто з іх з інваліднасцю, дзеці якіх рэдка забіралі ў беларускія сем'і. Наша краіна дасюль не аднавіла працэдуры міжнароднага усынаўлення. Калі ў 2020 годзе з'ехала 80 дзяцей, то 2024 толькі 2. Марыя Сысой, Белсат. І да іншых тэмаў. Ацяпляльны сезон у Беларусі завяршаецца з камунальнымі збоямі. У Барысаве пасля яго афіцыйнага заканчэння ў частцы дамоў знікла не толькі цяпло, але і гарачая вада. Праблемы з вадой у Барысаве назіраюцца з мінулага тыдня, калі частка гораду і наогул засталася без якой-колечы вады праз выяўленае падчас перакладання камунікацыі ў пашкоджанне воданапорнай трубы. Рамантавалі яе 2 дні. Сёння ж прарвала трубу і ў Віцебску. У горадзе гэта ўжо другая аварыя цягам тыдня. Гарачая вада адключаная ў дамах на вуліцах Чкалава, Чарняхоўскага і будаўнікоў. Папярэдняя аварыя на цепласетках, што адбылася 28 красавіка, была больш маштабная. Тады без гарачай вады і ацяплення засталіся дзясяткі дамоў, дзіцячыя садкі, школы, інтэрнаты, нават адміністрацыя Першамайскага раёна. Беларусь плануе рэзка нарошчваць вытворчасць малака. За 3 гады пабудаваць прынамсі 73 новыя комплексы, а кожная кароўка за год мусіць даваць не менш за 7000 кілаграмаў малака. Пры гэтым ужо цяпер ёсць праблемы з кадрамі і збытам. Дык навошта тады такія аб'ёмы, разбіралася Ірына Дарафійчук.
Больш за 70 малочна-таварных комплексаў мае паўстаць у Беларусі цягам 3 гадоў. Указ аб развіцці малочнай галіны, падпісаны Лукашэнкам, прадугледжвае будаўніцтва і рэканструкцыю такіх аб'ектаў і неабходнай інфраструктуры. Да, строить надо. Другое дело, что в Беларуси деньги на сельское хозяйство, которые выделяются, они используются неэффективно, потому что у нас система такая. У нас колхозы, которые просто прожирают эти деньги и нету отдачи. Толькі сёлета Міністэрства фінансаў вылучыць пад гэтыя праекты бюджэтныя крэдыты на больш як 100 мільёнаў рублёў. Аднак унутраныя дакументы, якія летась перадала нам ініцыятыва Белпол, сведчаць пра істотныя праблемы з вяртаннем крэдытаў, вылучаных на такія праекты раней. А цэны растуць. У 2024 на адзін комплекс вылучалі льготны крэдыт на 15,5 мільёнаў рублёў. І гэта амаль удвая больш, чымся ў 2022. У цяперашнім жа указе прапісаныя 27 мільёнаў. В следующей пятилетке все дойное стадо должно быть технологично переведено в комплексы. Будовай і рэканструкцыяй малочна-таварных комплексаў у Беларусі займаюцца не першы год. Пры гэтым нават Лукашенко прызнае праблему дэфіцыту працаўнікоў у сельскай гаспадарцы. В сельскохозяйственной организации уже людей из городов возят для того, чтобы в сельском хозяйстве они работали. Доить коров скоро будут горожане. Ды рэалізуюць гэтыя праекты не праз клопат пра людзей. Не рабочее место, не зарплата, а продукция, которую можно продать. И продать с высокой прибылью. Для нас это сегодня наиважнейший вопрос. Сельскагаспадарчая прадукцыя, у тым ліку малочная, займае значнае месца ў экспарце, адзначае эксперт. Европа для нас закрыта, западные направления закрыты, но у нас есть большой, огромный рынок России. Какие бы там войны ни проводились, какие бы там ни проводились бы зажатия и прочие проверки наших предприятий, все равно туда идет очень много нашей продукции. Кантраляваць рэалізацыю праектаў будуць камітэт дзяржаўнага кантролю і савет міністраў. А чыноўнікам, якія неналежна або не своечасова выконваюць патрабаванні указу, пагражае персанальная адказнасць аж да крымінальнай. Ірына Дарафейчук, Белсат. Дойнае стада з вуса Лукашэнкі, гэта гучыць сімптаматычна. Ну і так, мы цяпер ведаем, якое стаўленне можа быць з боку ўлады да насельніцтва. Хтосьці назаве яго монстрам, але сам рыбак назваў уласны трафей рыбай сваёй мары. У Пінску мясцовы жыхар выцягнуў з ракі вялізнага сама. Відэа з рыбінай адразу ж абляцела сацыяльныя сеткі. Зрэшты, не меншае задавальненне можна атрымаць не толькі ад памераў трафея, але і неподробных эмоцыяў рыбака-шчасліўца. Без комментара. Я не знаю, что там, но там что-то серьезное. Только ты, рыба моей мечты. Вот это да! Молодец! Штосьці сур'ёзнае. І пры гэтым сярод гарадской забудовы варта адзначыць. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсат.eu. Але не пераключайцеся, бо далей у нашым эфіры студыя Белсат, якую падрыхтаваў для спадарства Вітаў Цівчык. Я думаю, што апошні матэрыял, які быў паказаны ў аб'ектыве, асабліва мае спадабацца нашаму шаноўнаму калегу Валеру Руселіку. Неймаверны ўлоў і яшчэ одна неймаверная навіна. Арменія, краіна АДКБ і СНД, ну, прынамсі, ўсё яшчэ, прымае ў сябе саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці. Яшчэ больш незвычайны факт, што ў гэтай падзеі бярэ ўдзел Святлана Ціханаўская, якая прылецела ў Ерэван. Што адбываецца на палях імпрэзы, запытаемся ў Дзяніса Кучынскага, а Наталья Васілевіч у нашым эфіры распавядзе пра рэпрэсіі супраць касцёла ў Беларусі. Заставайцеся і паслухайце. Паслухайце і ставце лайкі, калі гэтага не зрабілі яшчэ, а можаце зрабіць, бо вам бяспечна.
На Белсаце жывы эфір, студыя Белсат, абмяркоўваем самыя важныя і цікавыя падзеі панядзелка. Ну а пачнем не ад абмеркавання, а ад вашага меркавання тэмы, што можаце дазволіць сабе на свой заробак. Сёння ў нас такое пытанне ў чаце трансляцыі. Так, яно не прывязанае да сённяшніх падзей, но не палітычнае, але такім чынам мы хіба што і зразумеем адзін да аднаго, хто нас глядзіць, хто мы. Ёсць варыянты адказу. Самае неабходнае плюс адкладаю, адпачынак на Мальдзівах. Ну, нічога не магу дазволіць. Ёсць і такія варыянты адказаў, і гэта нават не самае апошняе месца ў рэйтынгу галасавання, але вынікі трошкі пазней. А мы распачынаем цяпер наш публіцыстычны блок ад навіны. Святлана Ціханаўская бярэ ўдзел у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Ерэване. Пра гэта паведамляе ейная прэс-служба. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету правяла ўжо дзясяткі кароткіх размоваў. І гэта першы ў гісторыі такі візіт, а таксама першы ў гісторыі двухбаковы саміт паміж еўрапейскім звязам і Арменіяй. Саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Ерэване працягнецца 2 дні. У ім бяруць удзел больш за 30 еўрапейскіх лідараў, у тым ліку прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, старшыня еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен, прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер, прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, прэм'ер-міністр Канады Марк Карні і шмат хто яшчэ. Гаспадар саміту прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян. Я тут, каб гаварыць пра Беларусь, пра тое, што беларусы гэта не рэжым, што Беларусь не Расія і што мы частка Еўропы. Я буду здымаць пытанні бяспекі і незалежнасці Беларусі, падтрымкі Украіны і неабходнасці захавання еўрапейскага адзінства. Мы павінны не толькі заліваць рэжым, але і падтрымліваць беларускі народ. Асобна я буду гаварыць пра вызваленне палітвязняў. Гэта наш галоўны прыярытэт. Акрамя саміту Святлана Ціханаўская возьме ўдзел у канферэнцыі «Ереванскі дыялог», зарганізаванай армянскім МЗС. Гэта першы візіт беларускай лідаркі ў Арменію. Раней гэта было немагчыма, перадусім з прычынаў бяспекі. У цэлым на самітах еўрапейскай палітычнай супольнасці Ціханаўская прэзентуе Беларусь ужо 5-й раз. Як удзел беларуская палітыка Святлана Ціханаўская ў саміце ў Ерэване ўспрымаюць у самой Арменіі. Пра гэта мы распыталі ў віце-старшыні армянскай партыі ў імя рэспублікі Рубена Меграбяна. Давайте послухаем яго меркаванне. Это содержит в себе очень большой символизм и для Армении, и для Беларуси, и для армянской нации, и для белорусской нации, которые являются изначально дружественными европейскими нациями. И это очень важно зафиксировать. Независимо от того, что об этом будет думать преступник в Кремле или вот это колхозное отребье в Минске, которое является гауляйтером Беларуси. Рэгіёны. Важныя словы эксперта з Арменіі. Я толькі нагадаю нашым гледачам, што вельмі моцныя словы. Таксама казаў эксперт пра тое, што гэта еўрапейская нацыя. І сапраўды, Арменія гэта вельмі старажытная дзяржава, і гэта, дарэчы, першая дзяржава ў свеце, якая ў свой час прыняла афіцыйнае хрысціянства, і такім чынам, можна сказаць, нават запачаткавала адну з асноваў еўрапейскай цывілізацыі. А між тым, пра Беларусь у Ерэване апошнім часам чуваць нямала. Літаральна 2 дні таму спікер парламенту заяўляў, што Арменія не хоча быць кіраванай так, як Беларусь, у сэнсе не хоча быць, тут практычна цытата спікера армянскага парламенту Алена Сіманяна, што Арменія не хоча быць губерняй. І вось на гэта слова ўжо адрэагаваў прэс-сакратар МЗС у Менску Роман Варанкоў. Ён назваў гэтую заяву спікера парламенту Арменіі, цытата, несяброўскай і звязаў з унутранай палітыкай Арменіі. Таксама Варанкоў апраўдваўся, маўляў, Беларусь з'яўляецца суверэннай дзяржавай, самастойна вызначае сваю знешнюю палітыку ды адносіны з Расіяй і не дазволіць іншым краінам сябе вучыць. Вось так, спадарства. А ўжо зараз з намі на відэасувязі Дзяніс Кучынскі, дыпламатычная дарадца Святланы Ціханаўскай. Спадар Дзяніс, добры вечар. Вітаю. Вітаем вас. Вітаю, добрый вечар. Раскажыце, калі ласка, увогуле пра гэты візіт, у чым ягоная сутнасць, у чым яго, можа, і незвычайнасць? Ну, я думаю, что перадусім незвычайнасць тут з'яўляецца, конечно, і для нас, потому что гэта першы візіт Святланы Ціханаўскай, ейнай дэлегацыі ў Арменію, але і таксама для Арменіі. Гэта найбуйнейшы
саміт у гісторыі гэтай краіны, калі сюды прыехалі некалькі тузінаў еўрапейскіх лідараў, рэгіёну таксама, нават прэм'ер-міністр Канады. Вось, таму сапраўды гэта буйная падзея, да якой Арменія рыхтавалася, гэта бачна, сапраўды ўзровень і арганізацыі, і сустрэчаў, і такога палітычнага пасылу, месаджу, які Арменія зараз несе таксама для краін у рэгіёне, для сваіх суседзяў і для Еўропы таксама. Я думаю, што ён вельмі важны. І тут, безумоўна, прысутнасць дэмакратычнай Беларусі, як на гэтым саміце, які ўжо стаў 5-м самітам еўрапейскай палітычнай супольнасці, які наведала Святлана Ціханаўская, але факт таго, што ён адбываецца ў Арменіі, вось тут у Ереване, я думаю, што гэта сапраўды надае яму такую двайную сапраўды значнасць і вартасць і каштоўнасць. Вось, таму што гэта паказвае тое, што як Арменія вось ідзе шляхам да Еўропы, да еўрапейскага звязу, также будзе ісці і ідзе дэмакратычная Беларусь. Таму вось гэтая прысутнасць тут нашай абранай прэзідэнткі, яна крайне важная. Мы бачым, што гэта вельмі таксама заўважана і армянскім грамадствам, і армянскім народам. Вось я зараз вельмі рады, што магу далучыцца да Белсата. Зараз Святлана Ціханаўская дае інтэрв'ю на армянскім тэлебачанні і радыё. Вось, таму таксама это добрая магчымасць зноў, як мы кажам, зверыць гадзіннікі з нашымі партнёрамі, з нашымі калегамі, таму што тут адбываецца падчас такіх самітаў і ў Арменіі, в іншых, гэта сапраўды такі спід-час, хуткія шахматы. Калі ў партыі в шахматах даюць 10 хвілін, то тут таксама 5-10 хвілін сустрэчы адбываюцца вельмі коротка, хутка. Вось, як вы бачыце, паказваюць зараз Дональда Туска, які размаўляе з прэзідэнтам Коштам, вось Марк Рюте з Зеленскім і Урсулай фон дэр Ляйен. Вось так адбываюцца такія хуткія сустрэчы, на якіх звычайна звяраюцца гадзіннікі па асноўных пытаннях, па пытаннях падтрымкі беларусам і беларускам унутры краіны, за межамі, па пытаннях санкцыйнай палітыкі таксама. Вось, ну і звычайна дамаўляюцца на такі больш змястоўныя размовы ўжо у білатэральным фармаце, альбо падчас саміта, альбо часцей ўжо у сталіцах. Денис, вы звяртаеце ўвагу, што ўласна ёсць вось такія магчымасці хуткіх размоваў з рознымі лідарамі розных дзяржаваў, але што можна вырашыць за 10 хвілінаў? Падаецца, ці гэта не ёсць толькі нейкая цырыманіяльная сустрэча ў калідоры? Я б не сказаў так. Мне здаецца, што это быў Уинстон Чорчилль, які сказаў, што калі ёсць нейкая праблема, якую нельга вырашыць за 15 хвілін, то, значыць, кепскія перамоўцы. То бок сапраўды шмат чаго можна вырашыць і за 2 хвіліны, за 3 хвіліны. Вось, але кажу, звычайна гэта, ну, напрыклад, вось пытанне, да, вось Украіна, напрыклад, сёння я не магу раскрываць там дэталі з прычынаў бяспекі, але сёння падчас размовы і з міністрам замежных спраў Украіны, і з камандай прэзідэнта Зеленскага у нас, ну, адбыўся пэўны такі вельмі пазітыўны прагрэс менавіта ў пытанні візіта Святланы Ціханаўскай ва Украіну. Вось, і як бы і мадальнасці, і дэталі таксама. Таму гэта такія вось рэчы, якія, ну, дапамагаюць часам падштурхнуць вось пэўныя моманты. Таму таксама, напрыклад, з прэм'ер-міністрам Канады не было раней сустрэчу, бок не было вось этого першага контакта. І вось сёння падчас вось этой кароткай сустрэчы з прэм'ер-міністрам акурат дамовіліся на працяг такой камунікацыі, падтрымкі з боку Канады ўжо ў Атаве, да, то бок на білатэральны візіт у гэтым годзе. Вось, то бок звычайна па-рознаму бывае. Насамрэч, бывае так, што так, сапраўды гэта бывае павітацца проста з партнёрам. Ну, напрыклад, з прэзідэнтам Румыніі это была сустрэча павітаць, таму што была добрая размова на мінулым тыдні ў Дубровніку. Ну і цудоўна, конечно, што у нашай абранай прэзідэнткі ёсць магчымасць з прэзідэнтамі размаўляць амаль кожны тыдзень, альбо з прэм'ер-міністрамі. Альбо бывае так, што да, мы звычайна на такіх кароткіх сустрэчах дамаўляемся пра далейшую размову. Альбо бывае такое, і гэта нармальна, што нейкія пытанні застраюць, да, вось пасля сустрэчаў ці, ну, все занятыя розныя у кожнага календары. Бывае такое, што такія сустрэчы дапамагаюць прапушыць, да, як бы аднавіць файл, сказаць, што вось тут у нас трэба вось нейкае пытанне, напрыклад, палітвязням падтрымку, да, гуманітарны фонд, альбо там пытанне візаў таксама. Бывае такое, што вось на такіх сустрэчах таксама гэта можна нагадаць, сказаць, што
конечно, хутчэй зрабіць. Дзякуй так за такі дэтальны, бо я дапускаю, што шмат сапраўды з аўдыторыі шмат скептычна глядзяць на такога кшталту візіты Светланы Ціханаўскай, ну бо што там можна вырашыць у гэтых кароткіх размовах. Дзякуй, што вось растлумачылі, што там і якім чынам вырашаецца. Па-другое, вы пацвярджаеце такім чынам, што візіт Светланы Ціханаўскай все-таки адбудзецца ў Кіеў, так? Так, візіт Светланы Ціханаўскай адбудзецца ў Кіеў. Мы зараз абмяркоўваем дэталі, тэрміны, змест, вось, але зноў-такі зусім шмат дэталяў не могу даць зноў з прычыны бяспекі, але сёння падкрэсліваю, што дасягнулі добрага такога прагрэсу у тым ліку і ў гэтым пытанні. Але з міністрам замежных спраў размаўлялі, безумоўна, і пра падтрымку Украіны, пра тое, вось тое, што робіць рэжым, узмацняючы сваю дапамогу Расіі і эскалюючы з Украінай. І вось тая камунікацыя, якую зрабіў таксама міністр замежных спраў Сібіга пасля гэтай сустрэчы, кажучы пра тое, што беларусы будуць часткай еўрапейскай супольнасці, еўрапейскай сям'і. Я думаю, што гэта той пасыл, які прэзідэнт Зеленскі даваў, і міністр замежных спраў. Я думаю, што гэта таксама адным з галоўных такіх результатаў і таксама тое, што робіць Светлана Ціханаўская, знаходзячыся тут у Арменіі на гэтым саміце. Дзеніс, згадалі вы пра сустрэчу менавіта з міністрам таксама замежных справ Украіны, пра магчымы візіт у Кіеў. Я сёння бачу таксама пытанне ў сацыяльных сетках, чаму Светлана Ціханаўская змагла прыехаць у Арменію, краіна, якая ўсё яшчэ з'яўляецца сябрам АДКБ, СНД, але так і не прыехала ва Ўкраіну. Зноў-такі, мне здаецца, што ў пэўны момант, калі адбылося ў медыа ці дзесьці ў прасторы пра перанос візіта ў Украіну, гэта не зусім дакладная інфармацыя. У нас не было пераносу, у нас не было нейкай зафіксаванай дакладнай даты. У нас ідзе абмеркаванне, таму што тут трэба ўзгадніць графікі прэзідэнта Светланы Ціханаўскай, прэзідэнта Зеленскага. Таксама гэта краіна, якая знаходзіцца ў вайне, што пастаянна мяняе таксама і календары падзеі, то бок гэта не заўсёды так проста і хутка і лагістычна арганізаваць, і практычна. Вось, таму мне здаецца, та інфармацыя, якая пайшла раней пра перанос, ну, яна недакладная. То бок мы працуем зараз менавіта над мадальнасцю, над дэталямі, над датамі. Вось, і кажу, сёння мы дасягнулі вельмі добра ў гэтым сэнсе прагрэс. Таму таксама трэба разумець, што ў Украіне шмат тузінаў, рэчаў, візітаў, справаў, і вось вельмі важна, што Беларусь, дэмакратычная Беларусь таксама з'яўляецца зараз на павестцы ва Ўкраіне. Так, і нейкае месца сваё мае ў гэтым графіку. Я б хацеў бы не змяняць тэму ад палітвязняў, пра якіх вы ўжо ўзгадалі, так? Бо пры абмене вызвалення Анджэя Пачобута на мінулым тыдні так удзельнічаў і спецпрадстаўнік Трампа па Беларусі Джон Кол. Некалькі фактычна зрабіў заяваў. Першае, што ў траўні зноў плануецца наведаць Менск, каб вызваліць палітвязняў. Вось коротка, ці вы можаце пацвердзіць гэту інфармацыю? Калі так, то якога кшталту это можа быць вызваленні, ці не будуць падобныя на папярэднія? Ну, безумоўна, калі спецпрадстаўнік прэзідэнта Трампа кажа, што будзе візіт, і ён спадзяецца, што гэта таксама прывядзе да вызвалення палітвязняў, вядома, я могу гэта пацвердзіць, таму што мы бачым, што гэта тое, што адбывалася і раней, да? калі анансаваліся візіты, калі адбываліся. Мы разумеем, наколькі гэта складаныя таксама перамовы, што пэўныя рэчы могуць змяняцца ў апошні момант. І тут, безумоўна, вельмі важна то, што мы маем сталы кантакт з нашымі партнёрамі ў Белым доме, ў Дзярждэпартаменце. Вось. Але, зноў-такі, вынік гэтых перамоваў, дэталі гэтых перамоваў, па-першае, частка з іх, безумоўна, мусіць заставацца закрытай. Я б не хацеў таксама раскрываць ніякіх дэталяў тут. Вось. А другое, гэта тое, што, ну, зноў-такі, гэта вырашаецца шмат што ў апошні момант. І тут, зноў-такі, вялікая падзяка амерыканскім адміністрацыі, асабіста спадару Коулу і Крісу Сміту, і партнёрам у Белым доме таксама, тое, што гэты гуманітарны трэк, ён працягваецца. Мы будзем спадзявацца на добрыя навіны ў гэтым месяцы. Так, будзем таксама чакаць. І другая заява зусім коротка, Дзеніс, у нас хвілінка засталася. Сказаў Кол, нібыта, яму Лукашенко сказаў, што ён, Лукашенко, хоча вярнуць Беларусь у сям'ю еўрапейскіх народаў. Вось так сказаў, нібыта. Гэтыя словы, на вашу думку, больш адносяцца да дыпламатычнай рыторыкі ўсяго гэтага працэса Кола і Лукашенко, ці гэтыя словы неспроста прагучалі, а могуць быць своеасаблівай мэтай
гэтага дыялогу паміж ЗША і Беларусю? Вы такое не выключаеце? Як вам бачыцца? Што гэта за словы? Я не думаю, што гэта асноўная мэта. Зноў-такі, Лукашенко ведае таксама, што трэба зрабіць, каб Беларусь была ў Еўропе. І гэта, перадусім, свабодныя выбары, гэта спыненне рэпрэсіяў, спыненне дапамогі Расіі супраць вайны ў краіне і міграцыйную крызу і атаку на суседзяў. То бок ні пра якае вяртанне ў такім кантэксце з Лукашэнкам у Еўропу, калі лукашэнкаўская Беларусь з'яўляецца пагрозай для Еўропы, казаць немагчыма, і ЗША таксама гэта разумеюць. Ну, але яны кажуць, то бок, это в сэнсе, это дыпламатыя, ці гэта реальна задача, ці Лукашенко думае, ну не ён, дык пазней. І задача Злучаных Штатаў, Еўрапейскага звяза і наша, это тое, безумоўна, каб Беларусь вярнулася ў Еўропу. Але гэта таксама, гэта нармалізацыя, яна можа адбыцца толькі пасля вось тых крытэраў, пра якія я толькі што акурат сказаў. Безумоўна, важна, што ЗША таксама ўздымаюць гэтае пытанне таго, каб Лукашенко нармалізоўваў палітыку, правёў свабодныя выбары, каб не было рэпрэсій, палітвязняў і так далей. Крок за крокам. Яшчэ калі вяртацца таксама да візіту ў Арменію, апошняе пытанне. Ці ў плане гэтага візіту ў распарадку дня ў Святланы Ціханаўскай ёсць сустрэча з беларусамі ў Ерэване? Мы зараз гэта абмяркоўваем. Магчыма, заўтра нешта атрымаецца яшчэ, таму што там ёсць пэўныя запыты. Мы зараз глядзім, ці атрымаецца заўтра правесці ў тым ці іншым фармаце сустрэчу з беларусамі. Это яшчэ не вырашанае пытанне, вось акурат сёння мы яшчэ яго абмяркоўваем. Дзякуй вялікі за тое, што таксама Ціханаўская будзе прымаць удзел у ерэванскім дыялогу заўтра, што таксама важна. Дзякуй, што знайшлі час, каб выйсці ў эфір студыі Белсат. Дзяніс Кучынскі, дарадца Святланы Ціханаўскай у пытаннях дыпламатыі, быў з намі на відэасувязі. Мы ж працягваем наше выданне і наступная інфармацыя. У Менску затрымалі пару каталіцкіх вернікаў Вольгу Мускую і Валера Краснагіра. Пра гэта паведамляе супольнасць «Хрысціянская візія». Пара перастала выходзіць на сувязь з чацвярга. Верагодна, затрыманне адбывалася ў дома. Сутнасць абвінавачання да вернікаў невядомая. І гэта далёка не адзін прыклад дзеяння ўладаў супраць каталікоў. Трох польскіх каталіцкіх святароў, якія доўгі час служылі на Віцебшчыне, высылаюць з Беларусі. Упаўнаважаны ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў не працягнуў ім дазволу на рэлігійную дзейнасць. Гэтак у траўні мусяць пакінуць Беларусь шматгадовы настаяцель прыходу нараджэння Божай Маці ў Браславе сальватарыян ксёндз Станіслаў Мжыглут, вікарый прыходу ў Відзах салітын ксёндз Зенон Шчэнхач і вікарый прыходу ў вёсцы Удзела Глыбоцкага раёну францыскан айцец Вальдэмар Куява. Іншым польскім святарам, якія працавалі на Віцебшчыне, працягнулі дазвол на рэлігійную дзейнасць толькі на паўгода. Тым часам у турме застаецца 65-гадовы ксёндз Анатоль Парахневіч, стан здароўя якога цяжкі. За кратамі ён перанёс інфаркт. Паводле сайту каталік.лайф ксяндза Анатоля вінавацяць у здрадзе дзяржаве. З намі на сувязі Наталья Васілевіч, тэолог, прадстаўніца хрысціянскай візіі. Спадарня Наталья, вітаю вас. Добрый вечер. Першае пытанне, ці ёсць, можа быць, нейкая дадатковая інфармацыя пра затрыманне Вольгі Мускай і Валера Краснагіра, у чым іх абвінавачваюць? У нас няма ніякай інфармацыі, просто некаторыя знаёмыя, сябры, яны занепакоіліся, бо гэтыя два каталікі зніклі з сацыяльных сетак, перасталі адказваць на паведамленні, і гэткім чынам атрымалася даведацца, што іх затрымалі. Але па якой справе, у чым іх абвінавачваюць, нават цяжка ўявіць, таму што гэта людзі, якія ніякім чынам у палітыку ўцягнутыя не былі. Былі такія каталікі, якія займаліся нейкімі сваімі справамі, культурніцкімі праектамі. Вольга спявала ў хоры. Таму вельмі цяжка сказаць, што стала прычынай іх затрымання. Днямі з'явілася інфармацыя пра тое, што тром святарам, грамадзянам Польшчы не падоўжылі, скажем так, ліцэнзію, дазвол на служэнне на тэрыторыі Беларусі. Вядома, гэты дазвол выдаецца шведскімі ўладамі у нашай краіне. І гэта не першая такая навіна. Часта такія рэчы здараліся. Пасля 2020 года, здаецца, яшчэ мацней. Вось замежных грамадзянаў каталіцкіх святароў сталі высылаць з тэрыторыі нашай краіны. На вашу думку, гэта мэтанакіраваная палітыка, якую рэжым збіраецца давесці да канца? Яны хочуць, каб зусім не было, скажем так, місіянераў замежных святароў у Беларусі?
Ну, безумоўна, даўно ўжо яшчэ з 90-х гадоў рэжым Лукашэнкі ставіў перад сабой задачу пазбавіцца замежных святароў, таму што замежныя святары ўсё ж такі менш залежаць у сваёй дзейнасці ад уладу, яны больш вольныя у пэўным сэнсе, і яны паходзяць як бы з такого вольнага свету, там, дзе свабода рэлігіі ніяк не абмяжоўваецца, таму улады хацелі б, канешне, каб святары, якія знаходзяцца ў Беларусі, былі такія больш лаяльныя, больш падпарадкаваныя і на якіх можна было б націснуць. Вось, менавіта за гэтым стаіць палітыка абмежавання святароў замежных грамадзян. Мы ведаем нават, што закон, які быў яшчэ ў 2002 годзе прыняты, ён значна абмяжоўваў магчымасці замежных грамадзян увогуле ў Беларусі і засноўваць рэлігійныя арганізацыі і з'яўляцца кіраўнікамі рэлігійных арганізацыяў. Таму тут нечага новага няма. Гэта такая звычайная руцінная практыка, якая працягваецца ўжо дзесяцігоддзі ў Беларусі. Такое да вас пытанне, бо мы ведаем ужо здаўна пра таксама своеасаблівыя дачыненні паміж Ватыканам і Александром Лукашэнкам на працягу гэтых 30 год, і не раз менавіта ватыканская дыпламатыя вызваляла людзей, там такую-сякую, але там мінімальную лібералізацыю таксама спрычынялася да гэтага. Ну і мы мелі візіт прадстаўніка Ватыкана, спадара Гуджэротці, нядаўна таксама ў Беларусі, і была нават сустрэча з Александром Лукашэнкам, і сапраўды там некалькі вернікаў выйшлі, там нібыта ўжо з чырвоным касцёлам, ужо канцавую дату канца этой рэканструкцыі нібыта была прызначана, так, 2027 год. Але вось Гуджэротці паехаў, працягваюцца высылкі, так, гэтых каталіцкіх святароў, працягваюцца, ліквідавалі некалькі парафій грэка-каталікоў, уніятаў, так, на Берасцейшчыне. Працягваюцца нават... Таму для мяне пытанне, ці тады пра нешта не дамовіліся Гуджэротці, Ватыкан і афіцыйны Менск? Ці тут на два бакі эта гісторыя распадаецца, што таксама Польшча, напрыклад, таксама можа некую тут палітыку і дыпламатыю вядзе і ўплывае ці не ўплывае на сітуацыю? Вот раскажыце, чаму вот яшчэ з рэлігійнымі, так, вот нашымі і суполкамі і гэтак далей, вось Ватыкану не ўдалося дамовіцца з Лукашэнкам? Ну, вось бачыце, як бы рэпрэсіі носяць сістэмны характар у Беларусі. Яны не спыняюцца, яны працягваюцца, яны маюць такі кумулятыўны эфект. Назапашваецца вось гэтая стомленасць ад рэпрэсіяў, страх, ціск у грамадстве. Многім людзям даводзіцца выязджаць з краіны. Нашмат менш людзей вяртаецца ў краіну пасля рэпрэсій і пасля там як нейкі час праходзіць з таго, як яны пацярпелі ад нейкіх рэпрэсіяў. Таму мы бачым, што гэтыя рэпрэсіі носяць сістэмны характар. Усе перамовы Ватыкана, якія дагэтуль вяліся, яны сітуатыўныя былі. То бок прыезд арцыбіскупа Клаўдыя Гуджэротці, ён закранаў вызваленне толькі канкрэтных асобаў, канкрэтных святароў. Мы ведаем, што былі вызвалены святар Генрыха Калатовіч і Анджэй Юхневіч, які ў той час знаходзіліся. Але гаворка не ішла пра поўнае спынянне рэпрэсіяў. Тут адной рукой вызвалілі святароў, іншай рукой пасадзілі новых. І пра гэта шмат гавораць праваабаронцы, наогул вось пра гэты як бы трэк гуманітарны, той, што называецца, так, то есть гэты гуманітарны трэк, ён пакуль што прыводзіць да такіх адзінкавых, нават калі яны масавыя, яны ўсё роўна адзінкавыя вызваленні канкрэтных асобаў, якія пэўны час знаходзяцца ў зняволенні. У той самы час, як рэпрэсія, як сістэма не спыняюцца. Таму тут можна дамаўляцца вось пра нейкія канкрэтныя сітуацыі, той ж самай з Польшчы адбылося, вызвалены былі канкрэтныя людзі, але ну, некай сістэмнай змены і ў дачыненнях паміж гэтымі краінамі і ў палітыцы ўвогуле ў Беларусі ніякіх зменаў не адбылося. Таму тут гаворка пра тое, што вось гэтыя перамовы, яны скіраваны хутчэй вось на такія вырашэнне адзінкавых кейсаў, скажем так. Гэта таксама добра, мы ўсе рады, што людзі выходзяць на волю, але гэта не вырашае галоўную праблему ціску і рэпрэсію ў дачыненні да ўсёй супольнасці.
Спадарня Наталя, але сапраўды здавалася б, толькі летась напрыканцы мінулага года Ватыкан вызваліў айца Анджэя Юхневіча, ксяндза Генрыха Калатовіча. Цяжка ішлі гэтыя перамовы, доўга. І тут рэжым зноў садзяць за краты новага святара, ксёндз Анатоль Парахневіч. І што цяпер? Апостальская сталіца зноў будзе рабіць гэтыя доўгія перамовы, каб зноў вызваліць яго. І пытанне, як доўга гэта яшчэ можа працягвацца? І ці таксама Ватыкан у нейкі момант не паставіць больш, скажам так, нейкія жорсткія умовы? Як вы гэта бачыце? Так, але які умови може поставити Ватикан? Які більш жорсткі умови? Що може Ватикан? Яким чином він може натиснути на Лукашенку, каб Лукашенко спинив репресії супроть хоча б католицького костьолу, не кажучи вже про все громадство у цілому? Ніяких рычагов уплыву у Ватикана на Лукашенку нема. Тим більше, що тепер ми назираємо таку переорієнтацію заходнього вектору, коли раніше Ватикан виглядав ось такою можливістю уваходу у заходні свет, магчымасцю дыскусіі пра нейкую адмену санкцыяў канкрэтных, так, это ватыканскі трэк быў адзіным даступным для беларускіх уладаў, то цяпер мы бачым, што кантакт з амерыканскай адміністрацыяй, з амерыканскім бокам, ён значна паніжае значэнне вось гэтага ватыканскага трэку, і цяпер хутчэй больш важную ролю маюць перамовы, якія адбываюцца з амерыканскай адміністрацыяй. Ну і тут уже гучала пра, вось Денис Кучынскі казаў пра прыезд спецпрадстаўніка Джона Коула. Мы ведаем, што гэты прыезд гэтым разам у бліжэйшыя тыдні ён будзе прымеркаваны да вялікага такога евангельскага мерапрыемства фестываля надзеі, які адбудзецца ў Чыжоўка-арэне, і там будзе удзел ужо такіх евангелікаў амерыканскіх, якія маюць сувязі з адміністрацыяй Дональда Трампа, з самім Дональдом Трампам. Фрэнклін Грэм, вядомы прапаведнік, гуманітарны дзеяч, які традыцыйна, вось ягоная сям'я, ягоны бацька яшчэ ў Савецкі Саюз прыязджаў і праводзіў сустрэчы з уладамі, з рускай праваслаўнай царквой і гэтак далей, і то бок удзельнічаў у такой народнай дыпламатыі. Мне здаецца, вось зараз у гэтыя месяцы мы будзем назіраць менавіта пераарыентацыю на амерыканскіх евангелікаў як асноўных партнёраў дыпламатычных. Ад Ватыкана такі адыход трошкі будзе, але гэта ўсё сітуатыўна. Вы бачыце, што Лукашенко, ён шукае шляхі для сябе, яны круцяцца як вуш на патэльні, так, вужака на патэльні, і ён прымае нейкія рашэнні менавіта сітуатыўна. Вось як зараз павярнулася, як зараз склалася геапалітыка, палітыка, вось спрабуе знайсці нейкі такі праход, выйсце для таго, каб проста рэжым змог пратрымацца ягоны, і каб ён не страціў уладу, і неяк, магчыма, яму вельмі часта шчасціла на працягу ягонага вось гэтага ўсяго тэрміну, калі ён быў прэзідэнтам, і калі ён ужо незаконна як бы знаходзіўся пры ўладзе узурпатарам, то яму выходзіла неяк выкруціцца з розных сітуацый з-за таго, што так складаліся геапалітычныя падзеі, нейкія іншыя праблемы ўзнікалі ў свеце, якія перацягвалі ўвагу, і такім чынам Лукашенко выходзіў такім сухім з вады. Вот ён зараз чакае для сябе акна магчымасцяў, што ён зможа вярнуцца да кантактаў з Захадам як раней, пры гэтым не змяняючы сваёй палітыкі, не змяняючы вось гэтага рэпрэсіўнага фону, таму што без рэпрэсій ён уже не можа кіраваць. Гэта адзін з сродак кіравання беларускім грамадствам, таму вот ён будзе круціцца. Калі трэба Ватыкан, калі трэба евангелікі, калі трэба патрыарх Кірыл, і вось так это все будзе паступова круціцца, але напружанне і рэпрэсіі будуць працягвацца.
Ой, дзякуй за такі выдатны нам прагноз, спадарня Наталья. Але мы працягваем з вами размову. Я буду спрабаваць дапытвацца, як жа гэтыя рэпрэсіі магчыма все-таки зменшыць. Напрыклад, мы такі рэсурс, вы не ўзгадалі, такі рэсурс дыпламатычны, як сам, уласна, папа рымскі Лео. Ён таксама цяпер амерыканец, хаця там з Дональдом Трампа у іх не самыя, хіба што я так разумею, з медыйнай публічнай часткі не самыя лепшыя дачыненні, але вось як вы ставіцеся да новага папа, амерыканца, так, Лявона, як можа, ці ён нагу глядзіць у бок, ці для яго гэта важная праблема там дэмакратызацыі ці на еўрапейскіх народаў, цярпенні ў Еўропе, ці ўсё-такі гэта не прыярытэт для гэтага папы? Ну, у яго вельмі шмат розных прыярытэтаў у папы, і я думаю, што ўсё ж такі мы павінны прызнаць і так адэкватна падысці да сітуацыі, што ўсё ж такі без міра ва ўкраіне, без справядлівага міра ва ўкраіне мы не можам казаць пра нейкую вось эту сістэмную працу па Беларусі, таму што вельмі шмат чаго залежыць ад нашага ўсходняга суседа, нашай суседкі Расіі, якая і падтрымлівае рэжым Лукашэнкі і пэўным чынам спрабуе яго выкарыстаць на сваю карысць. І таму як бы вырашыць беларускае пытанне немагчыма, пакуль не будзе вырашана украінскае, расійскае пытанне. Так, пакуль не скончыцца вайна, ні пра якую дэмакратызацыю ў Беларусі увогуле не можа ісці гаворкі, таму лячэнне пакуль сімптаматычнае. Пакуль арганізм гэты, каб працягнуць ягонае жыццё хоць трошкі, так, каб ён не зусім ужо памёр, тут ну, вось, гэта так, выбіраюць усе і святы пасад і іншыя там партнёры нейкія заходнія, яны выбіраюць ўсё ж такі у дачыненні да Беларусі вось гэта сімптаматычнае лячэнне, калі мы проста вызваляем хоць кагосьці з палітвязняў, каго можна, нейкім чынам робім хоць нейкую палёгку для людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, аднак як бы кардынальна пакуль вырашыць пытанне не можам, і даводзіцца нам цярпець і чакаць, магчыма, штосьці зменіцца, адбудзецца нейкая надзвычайная падзея, якая зменіць гэтую канфігурацыю, але вось пакуль так, мы пакуль закладнікі той палітычнай сітуацыі больш, чым нават рэжыму Лукашэнкі, я думаю. Алесь ужо згадваў пра крытычную сітуацыю для грэка-каталікоў на Берасцейшчыне, дзе свецкія ўлады не зарэгістравалі ніводнай парафіі, а наколькі я памятаю, паводле цяперашняга закону аб рэлігійных арганізацыях, што калі нейкая супольнасць не мае ніводнай парафіі зарэгістраванай хоць бы ў адной вобласці, то можа быць знятая рэгістрацыя на краёвым узроўні, рэспубліканскім. Спадарня Наталья, на вашу думку, тое, што адбываецца з грэка-каталікамі, вось гэтыя рэпрэсіі супраць уніятаў, а тым больш у Берасці, дзе гэтую унію калісьці падпісалі, гэта прычына ляжыць у дзяржаўнай палітыцы рэжыму Лукашэнкі, ці ўсё ж такі гэта палітыка РПЦ? Што тут пераважае? Я думаю, што ўсё ж такі гэта палітыка ўладаў у першую чаргу. Я не думаю, што як бы праваслаўная царква ў любым выглядзе, ці то гэта на ўзроўні РПЦ, ці на ўзроўні мясцовым беларускай праваслаўнай царквы, яна можа нешта ўладам дыктаваць. Ўсё ж такі такія пытанні вырашаюцца на палітычным узроўні самімі тымі, хто мае магчымасць прымаць палітычныя рашэнні і мець палітычную волю для того, каб пэўным чынам дзейнічаць. Я хочу сказаць, што гэта, а яны не былі не перарэгістраваныя, а яны спачатку былі перарэгістраваныя, а потым ліквідаваныя. Як мы бачым, суд прымаў рашэнне аб ліквідацыі гэтых рэлігійных арганізацыяў, і тут, магчыма, ну, па-першае, яшчэ па-другое, дакладней хочу сказаць, што беларуская грэка-каталіцкая царква і не мела раней рэспубліканскай асацыяцыі. Мне таксама гэта было дзіўна, але, як выявілася, і раней яны не рэгістравалі беларускую грэка-каталіцкую царкву як рэлігійнае аб'яднанне. Вось, і таму, ну, як бы на іх статус у 2026 годзе ў параўнанні з 2024
2024 годам гэта ніяк не паўплывае, але сам факт таго, што грэка-каталікі, якія жывуць у Берасцейскай вобласці, яны застаюцца пазбаўленыя магчымасці прыходзіць у сваю царкву, маліцца у сваім абрядзе, удзельнічаць у літургіі, неяк жыць такім духоўным царкоўным жыццём, гэта вельмі такое скандал, я бы сказала. І той, што гэта адбываецца пры нунцы, які сам з'яўляецца грэка-каталіком, і на якога былі спадзевы, што ён падтрымае і так уразлівую царкву у Беларусі, таму што царква, яна уразлівая не толькі ў палітычным сэнсе, не толькі з боку дзяржавы, яна таксама уразлівая ад таго, што няма біскупа свайго, то бок сама структура царквы, яна недастаткова моцная, каб развівацца вось так самастойна на сённяшні момант. Але замест таго, каб гэтая царква была падтрыманая, атрымліваецца цяпер, што яе вынішчаюць і застаецца зусім мала. Але я не думаю, што грэка-каталікі сёння, ніяк у 19 стагоддзі, ведаеце, калі там гвалтам іх перавялі ў праваслаўе, ці некаторыя пераходзілі ў рымскае каталіцтва, то цяпер гэтага не адбудзецца. Я думаю, што людзі, якія выбралі быць грэка-каталікамі, яны будуць гэтую ідэнтычнасць захоўваць у сабе і пры магчымасці ўсё ж такі калісьці створаць свае парафіі. І я не думаю, што гэта таксама адбудзецца на такім сістэмным узроўні. Назаўсёды знікне беларуская грэка-каталіцкая царква, гістарычная царква. Мы таксама так не думаем. Так. Спадарня Наталья, дзякуй велічэзна, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі была тэолог Наталья Васілевіч, прадстаўніца хрысціянскай. І Савецкі Саюз перажылі, і казалі, што як вот это характарызаваць скандальна. Так, як і было ў Савецкім Саюзе, вось такі гістарычны, атрымліваецца, сцёб так у нас атрымаўся. Гаспадарства, цяпер наша сталая рубрыка «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыа, і пачынаем мы з добрых навінаў. Ого! Арцём працуе кіроўцам аўталаўкі ў Баранавіцкім раёне. Але падчас працы маладзён не толькі дастаўляе прадукты ў вёску, але і дапамагае самотным пенсіянерам. Пра сваю працу апавядае ў тыктоку. Напрыклад, сталым пакупніцам Арцём даносіць прадукты проста да дзвярэй хаты. Адной пенсіянерцы на мыліцах дапамог прыбраць разбітае ў двары шкло. Карыстальнікаў тыктоку асабліва здзівіла, што кіроўца аўталаўкі сабраў пенсіянераў, каб паведаміць ім пра небяспеку ад тэлефонных махляроў і раздаў улёткі з правіламі паводзінаў у такім выпадку. У каментарах пад відэа беларусы дзякуюць Арцёму. Маўляў, хлопец пераўтварыў працу ў аўталаўцы ў сапраўдную сацыяльную місію. А ў цэнтры Наваградку з аўкцыёну прадаюць гандлёвыя шэрагі. Яны прызнаныя помнікам архітэктуры класіцызму. З выгодаў будынак мае водаправод і сістэму ацяплення. Кошт унікальнага аб'екту – 150 000 беларускіх рублёў. Час падаць заявку яшчэ ёсць. Аўкцыён адбудзецца 12 траўня на платформе ipm-targi.by. Запомнілі? Это гандлёвыя рады ў Навагрудку. Самі рады з'явіліся яшчэ ў 1812 годзе, а праз 20 гадоў на месцы драўляных пабудоў узвялі гэтае мураванае збудаванне. На шыльдзе каля крамы пазначаны 1833 год, але ў тэхпашпарце стаіць 1832. У любым выпадку будынку без малага 200 гадоў. І што самае цікавае, з дня заснавання выкарыстоўваецца толькі па свайму прызначэнню. З часам будынак прызналі гісторыка-культурнай каштоўнасцю. А тым часам на 1 траўня жыхары Бабруйску атрымалі ў падарунак адноўлены пасля рамонту мост. Ён быў закрыты ажно з 11 сакавіка. Тады на падставе пагрозы абвалу мост прызналі аварыйным і зачынілі. А на адкрыцці моста старшыня тамтэйшага гарвыканкама Максім Гуран падзякаваў будаўнікам за правядзенне работаў за, цытата, найкарацейшыя тэрміны. Пуцеправод на вуліцы Карла Маркса, так афіцыйна ён называецца, у Бабруйску працуе з 1972 года. Капітальнага рамонту за ўвесь час не было. Фактычна абнаўленне пачалося пасля таго, як у пачатку сакавіка з'явілася пагроза абрушэння. Цяпер мясцовыя жыхары спрачаюцца. Гэта паўнавартасная рэканструкцыя ці тэрміновае латанне праблемнага ўчастку. Гаспадарства, і вось цягам дня мы задавалі вам пытанне, што можаце сабе дазволіць на свой заробак. Было 4 варыянты адказу і час падсумаваць
вынікі. Ну што ж, варыянт перамог які? Самае неабходнае 54%, неабходнае плюс адкладаю 22%, адпачынак на Мальдзівах 3%, нічога не магу дазволіць 21%. Я так разумею, што адкладаю плюс неабходнае плюс адкладаю гэта сярэдні клас. Так, а самае неабходнае это, ну, прынамсі я. Як мы бачым, так, большасць таксама беларусаў, прынамсі, якія бяруць удзел у апытанні, якія нас глядзяць, такія маюць даходы гаспадарства. Ну, спадзяемся, як краіна будзе вольная, то будзе і больш. Ну, але зато 3% з нашых гледачоў, это 118%, так, это... Гэтыя Мальдзівы такія трошкі былі сімвалічныя некалькі чалавек, прагаласаваўшых, могуць сабе заробку дазволіць на Мальдзівах. Каб не было зусім аж так горка, мы хотели вам показать прыгожы матэрыял на конец нашага выдання з фестывалю кветак. Распачаўся травень на Мадейры, не на Мальдзівах, а на Мадейру. Цяпер тут квітнее галоўны сімвал выспы стрэліцы, а таксама архідэі, антурыумы, пратэі, гартэнзіі, ружы да іншыя кветкі, якіх і ў нас няма нават у Беларусі. Усе яны ўпрыгожваюць платформы і строю удзельнікаў кветкавага параду. Давайте паглядзім на шэсце са сталіцы выспы ў Фунчале. Прыгожая, сапраўдная вясна. На гэтым ставім кропку. Для вас працавалі Алесь Залёўскі і Вітаўт Сіўчык. Зычым добрага вечара. Пакуль.